белорусы за рубежом ломают голову. Что делать после того, как 7 сентября вступил в силу указ Александра Лукашенко? Законодательный акт вносит изменения в перечень консульских действий и административных процедур, которые совершает заграничное учреждение Беларуси. Амаль паўмільёна беларусаў, якія выехалі па палітычных прычынах, сутыкнуліся з сітуацыяй, у якой яны не могуць аднавіць свае беларускія пашпарты. Валерий Ковалевский презентовал паспорт Новой Беларуси. Этот документ, как и обычный паспорт, будет подтверждать личность человека и его гражданство. Паехаць у іншую краіну, адкрыць банкаўскі рахунак, узяць іпотэку. Беларускія ўлады паспрабавалі пазбавіць усяго гэтага сваіх апанентаў, якія выехалі за мяжу праз пагрозу турэмнага тэрміну, паводле палітычных артыкулаў. У адказ аб'яднаны пераходны кабінет дэмакратычных сілаў Беларусі абвесціў у жніўні мінулага году пра ініцыятыву пашпарта Новай Беларусі. Калі казаць пра графік таго, каб у нас з'явіўся гэты дакумент ужо ў руках, і мы маглі сапраўды перайсці да іншага этапа, гэта прыкладна снежань гэтага года. Яшчэ ў пачатку кастрычніка лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціхановская заявила, что узоры пашпарту уже друкуются. Пока печатаются первые образцы, мы ведем переговоры со странами-партнерами. Яшчэ праз 2 тыдні Ціхановская паведаміла, што матэрыялы пакуль плануюць закупіць. Будем закупать материал для печати паспортов. И я думаю, что начало Нового года, но это не гарантирует. На пачатку гэтага году першую партыю выпусціць не атрымалася. А ў сакавіку прадстаўнік кабінета па замежных справаў Валерий Ковалевский заявіў, што затрымліваецца пастаўка матэрыялаў. До 10 сакавіка матэрыялы прыйдуць. Ну, зараз яны паведамілі, што пэўная затрымка там на 2 тыдні, яны пазней трохі прыйдуць. Відавочна, дагэтуль не ўсе праблемы вырашаныя. Прыкладных тэрмінаў з'яўлення пашпарта ўсё яшчэ няма. Мы ўжо, на жаль, парушылі не адзін дэдлайн, які мы абяцалі, але тут я быў бы асцярожным, каб зноў не ўводзіць у зман. Складанасці, якія трэба будзе пераадолець аб'яднанаму пераходнаму кабінету для рэалізацыі гэтага праекту, істотныя. Па-першае, ёсць пытанне з міжнародным кодам, які дазволіць пашпарту Новай Беларусі атрымаць прызнанне іншых краін. Па-другое, пашпарты могуць надрукаваць не так шмат кампаніяў і не так проста знайсці тую з іх, якая пагодзіцца зачыніць сабе шлях да кантрактаў з афіцыйным Менскам і ягонымі хаўруснікамі. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру супольна з літоўскімі калегамі з праекту 15 хвілінаў пры падтрымцы кіберпартызанаў высветлілі, хто будзе друкаваць пашпарт Новай Беларусі і знайшлі трывожныя моманты, якія яшчэ не позна выправіць. Я Станіслав Вашкевіч, паехалі! Дзякуючы журналістам літоўскага выдання 15 хвілінаў мы даведаліся, якая кампанія займаецца выпускам пашпартоў Новай Беларусі. Гарсу Пасаўліс. У перакладзе з літоўскай свет гукаў. Нашы партнёры літоўскай кампаніі, якая будзе друкаваць гэтыя дакументы, яны знаходзяцца менавіта там, яны нам дапамаглі ў дызайне. На першы погляд падаецца, што дэмакратычным сілам пашанцавала. Гарсу Пасаўліс мае кантракт на вытворчасць бланкаў літоўскіх пашпартоў. Гэта значыць, досведу ў яе хапае. На сёння, паводле інфармацыі Валеры Ковалевскага, адказнага за пашпарт чальца аб'яднанага пераходнага кабінету, з Гарсу Пасаўліс падпісаны мемарандум аб супрацы і праведзена вялікая падрыхтоўчая праца. Чаму вы выбралі менавіта гэтую кампанію? Насамрэч, на сённяшні дзень контракт не падпісан з імі. Але гэтая кампанія, гэтыя спецыялісты, яны нам вельмі дапамаглі ад пачатку. Яны нам дапамаглі распрацаваць дызайн дакумента, працавалі над менавіта тым, каб дызайн дакумента цалкам адпавядаў патрабаванням бяспекі і характарыстыкам, якія прапісаны ў стандартах міжнароднай арганізацыі па грамадзянскай авіяцыі. Што вядома аб гэтай кампаніі? Геаграфія яе дзейнасці досыць шырокая. Як, зрэшты, і геаграфія скандалаў, у якіх яна фігуруе. Глядзіце. Кыргызстан. У 2019 годзе фірма Гарсу Пасаўліс выйграла тэндэр на вытворчасць біяметрычных пашпартоў для Кыргызстану. Амаль на 13,5 мільёнаў долараў. У тым жа годзе Дзяржкамітэт нацбяспекі Кыргызстану распачаў расследаванне адносна сувязяў Гарсу Пасаўліс з замоўцам пашпартоў Дзяржаўнай рэгістрацыйнай службы Кыргызстану. У прыватнасці Камітэт нацбяспекі Кыргызстану абвесціў, што пераможца конкурсу праспансаваў замежныя паездкі некаторым чыноўнікам Дзяржаўнай рэгістрацыйнай службы. Журналісты ОССРП высветлілі, што тэндэр маглі выйграць іншыя ўдзельнікі. Што праўда, стакгольмскі міжнародны арбітраж вынес рашэнне на карысць Гарсу Пасаўліс. Пастанавіў, што Кыргызстан парушыў правы кампаніі і прысудзіў ёй 3 мільёны еўра кампенсацыі. Зімбабве. У 2021 годзе на адрас кампаніі зноў прагучалі абвінавачанні. Гарсу Пасаўліс атрымала ад уладу Зімбабве кантракт на вытворчасць электронных пашпартоў. Але мясцовая прэса паказвала, што аналагічны праект быў нядаўна запушчаны
і перарабляць яго не было аб'ектыўнай неабходнасці. Молдова. Тут Гарсупасаулис фігуруе ў расследаванні карупцыйнай справы. Дэмакратычная Рэспубліка Конга. У Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга абвінавачанні высунулі былому саўладальніку Гарсупасаулис бельгійскай кампаніі Semlex Europe. Дамову на вытворчасць кангалескіх пашпартоў яна падпісала ў 2015 годзе. Журналісты Reuters сцвярджалі, што частка ад сумы кантракту пайшла на рахункі афшорнай кампаніі, уласнікам якой з'яўляецца сваяк Жозефа Кабілы, на той момант прэзідэнта Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Такім чынам, што мы высветлілі аб Гарсупасаулис на гэтым этапе? Яе дзейнасць у краінах, пераважна з высокім узроўнем карупцыі, рэгулярна суправаджаецца скандаламі. Усе гэтыя факты, верагодна, вядомыя літоўскім спецслужбам, і, нягледзячы на гэта, яны дапускаюць Гарсупасаулис да друку бланкаў галоўных пасведчанняў асобы грамадзяніна літоўскай дзяржавы. Але наша сумеснае расследаванне з 15min.lt выявіла сувязі гэтай кампаніі з беларускімі бізнэсоўцамі. І падобна, што пра іх не ведалі ані беларускія дэмсілы, ані літоўскія спецслужбы. Гэта Раймондас Красаўскас, былы дырэктар па экспарце Гарсупасаулис. Ужо доўгі час ён кіруе літоўскай кампаніяй GP Holographics, а да нядаўняга часу быў яе саўладальнікам. Пасля абвяшчэння аб пашпарце Новай Беларусі Красаўскас перадаў сваю долю беларусу, які прыцягнуў нашу ўвагу. І вось чаму. Акцыі ён прадаў Віктару Шаўцову, буйному прыватнаму пасярэдніку ў непразрыстых угодах Александра Лукашэнкі з Садамам Хусейнам і кіраўніцтвам Венесуэлы. Але для того, каб разабрацца ў сувязях Гарсупасаулис з бізнэсоўцамі, блізкімі да беларускай улады, давайте перанесемся крыху назад. Выставочный зал Бобруйска перевоплотился в мир волшебства. Впервые на этих стенах разместились художественные голограммы. Можна нават яшчэ раней. Я убежден, что вы еще не раз оправдаете его новыми достижениями во благо своего Отечества. Уже больше полувека Леонид Танин занимается голографией и придерживается похожих принципов. На гэтых кадрах Александр Лукашенко вручае дзяржаўную ўзнагароду Леониду Таніну, беларускаму навукоўцу, суаўтару шматлікіх патентаў у галіне аптычнай фізікі. Провели уникальную, тоже первую промышленную партию голографических изделий. Это был олимпийский мишка. Таніна таксама называюць заснавальнікам беларускай школы голографіі. Як мы высветлілі ў адным з мінулых расследаванняў, ягоная кампанія «Голографічная індустрія» выпускае ахоўныя голограмы ў Беларусі і іх выкарыстоўваюць для абароны дакументаў і маркіроўкі вялікай колькасці тавараў. Их можно увидеть практически в каждом документе, в паспорте, в водительском удостоверении, даже на некоторых продуктах. Другая заснаваная Танінам кампанія «Магія святла» стварае голографічныя карціны, якія Александр Лукашенко дорыць падчас афіцыйных візітаў. Это икона. А яшчэ ў 2009 годзе кампанія супрацоўнічала з беларускімі спецслужбамі, займалася распрацоўкай новага віду голограммаў з кадаванай інфармацыі для КДБ. Так а вы как-то связаны с КГБ? Ладно, вы слишком уже начали со мной как-то общаться. Хто сочыць за нашымі расследаваннямі, ўжо ведае, што голографічная індустрія зрабілася паспяховай кампаніяй пасля таго, як бізнес-партнёрам Таніна стаў Віктар Шаўцоў. Пра гэта навуковец нам распавёў сам. Он в свое время сделал очень хороший шаг. Он государству отдал часть своих акций, потому что поначалу каждая акция стоила на $16 тысяч, но он потом сегодня основной процент принадлежит государству. Взамен этого государство нам дало заказы. Стабільныя заказы. Віктара Шаўцова медыі называлі гаманцом Александра Лукашэнкі. Нашае леташняе расследаванне показала, як ён разам з дзяржавай зрабіў на праектах Белзамежбуду ў Венесуэле. Там кампанія рэалізавала праекты як мінімум на $500 мільярда. Шаўцоў быў адным з канцавых уладальнікаў Трастбанку, які ў 2004 годзе называўся Інфабанкам. Праз яго бізнэсовец быў бенефіцыярам фірмы Белметалэнерга. Гэтая кампанія атрымала квоты ў межах праграмы «Нафта ў абмен на прадукты харчавання» з садамаўскім Іракам. Злучаныя Штаты ўводзілі супраць Інфабанку санкцыі праз падазрэнні ў адмыванні грошай для рэжыму Садама Хусейна. Праўда, пазней іх знялі. А цяпер пераносімся ў 2011 год у Літву.
У Літве голографічная індустрія пусціла глибокія карані. З 2011 года ў Вільні працуе сумесна беларуска-літоўскае прадпрыемства GP Holographics. Яно вырабляе ахоўныя галаграмы для еўрапейскага рынку. У акцыянерным капітале гэтай фірмы 30% належала літоўцам. Спярша літоўскай GP групы, звязанай з Гарсупасаўліс, а потым Гарсупасаўліс наўпрост. 70% беларуска-літоўскага прадпрыемства належала беларусам. А менавіта 40% Шаўцову, 15% Александру Бабарэку, дырэктару галаграфічнай індустрыі, 10% самой беларускай галаграфічнай індустрыі і 5% меў Александр Грыбоўскі, былы супрацоўнік Траст-банку, звязанага з Віктарам Шаўцовым. У чэрвені 22 году, праз 4 месяцы пасля нападу Расіі на Украіну, у тым ліку праз беларускую тэрыторыю, Гарсупасаўліс перадала свае акцыі дырэктару супольнага прадпрыемства Раймандасу Красаўскасу. А той, неўзабаве пасля абвяшчэння пашпарту Новай Беларусі, перадаў свой пакет Шаўцову. Красаўскас пацвярджае, што ён быў толькі часовым номінальным уладальнікам акцыяў при перадачі іх ад Гарсупасаўліс Віктору Шаўцову. Bet jūs irgi buvot akcininku. Aš buvau laikinai tik tam, kad, ta prasme, tiesiog buvo padarytas laikinai tam, kad parduoti po to tas visas akcijas Ševcovui ir viską, ta prasme, ėjom link to, kad uždaryti visiškai visus reikalus su Baltarusija ir su ta įmonė. O kam jums, kas ir kodėl norėjo jūs padaryti akcininku laikinai? Negaliu atsakyti šitą klausimą. GP Holographics і Гарсупасаўліс аб'ядноўвае і агульны кантактны нумар телефона і адрес регістрації. Sakykit, čia su kokia įmonė dabar kalbu? Pas mus, žinokit, ne viena įmonė. Yra Garsupasaulis, yra Traspakas, yra Socialis. Tai kuriai jūs skambinote? Ai, aš skambinu dėl hologramų. Aha, tai greičiausiai galbūt į Garsupasaulį. Yra tokia įmonė užsirašius GP Holographics. Ai, aha, taip. O ko jums būtent reikia, gal patikslinkit man. Апрача таго, дырэктар GP Holographics, літовец Раймондас Красаўскас, адначасова быў дырэктарам па экспарце Гарсупасаўліс. Такая інфармацыя была пазначана на ягонай старонцы ў LinkedIn да нашага яму званка. А яшчэ Красаўскас рэгулярна наведваў Беларусь. 20 чэрвеня 2019 году ён, напрыклад, заехаў у Беларусь з Літвы на легкавым аўто з былым супрацоўнікам Міністэрства ўнутраных спраў, старшым лейтенантам міліцыі Сергеем Сыраквашам. Сыраквашак мінімум з 2017 по 2020 гады працаваў у галаграфічнай індустрыі ў Беларусі. Калі мы патэлефанавалі Красаўскасу пад выглядам фірмы, якая хоча замовіць галаграмы, ён гаварыў ад імя кампаніі Гарсупасаўліс. Because temporary Garsupasaulис is stopped buying the products from Belarus because of the political situation in the Europe. Але потым адмаўляў сувязь з гэтай кампаніяй. The last 4 years already I am not from Garsupasaulis. Калі нашыя партнёры прыйшлі да іх у офіс, то ахоўнік прадставіў Красаўскаса кіраўніком экспарту Гарсупасаўліс. Такім чынам мы бачым супярэчлівую інфармацыю аб тым, калі Красаўскас скончыў працаваць у Гарсупасаўліс. Але мы дакладна ведаем, што прынамсі да чэрвеня 2021 году кампанія плаціла за яго страхавыя ўнёскі. Ён з'яўляецца дадатковым сувязным звяном паміж Гарсупасаўліс і GP Holographics. Апрача таго, кампаніі зараз маюць аднаго бухгалтара. Генеральны дырэктар Гарсупасаўліс Анна Янаўскіена паведаміла, што кампанія пачала супрацоўніцтва з галаграфічнай індустрыі каля 15 гадоў таму. Паводле яе словаў, для тэхналагічнага развіцця было створана сумеснае прадпрыемства. Янаўскіена адзначае, што Гарсупасаўліс паспяхова выкарыстоўвала ахоўную галаграму GP Holographics у 3 экспартных праектах. Аднак ніколі, падкрэслівае яна, не выкарыстоўвалі для абароны літоўскіх дакументаў. У лютым 2022 года было прынята рашэнне не працаваць з пастаўшчыкамі з краін, якія напалі на Украіну. Апошняя партыя з ахоўнымі галаграмамі ад GP Holographics паступіла ў студзені 2023 году. Мы звярнуліся па каментар у Цэнтр выдачы асабістых дакументаў і Міністэрства ўнутраных спраў Літвы. У адказе паведамляецца, што прадстаўленая інфармацыя раней не была ім вядома. І ведомствы адзначылі, што надзейнасць дастаўцы паслугаў і адсутнасць пагрозы з боку яго для нацыянальнай бяспекі ацэньвае Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі краіны. МУС ужо звярнулася ў ДДБ з просьбай ацаніць прадстаўленую вамі інфармацыю. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі таксама паабяцаў правесці праверку. Такая праверка будзе рабіцца толькі, калі будзе створана ўжо выдача, бо менавіта гэта будзе іх задача і адказнасць. А на сегодняшний день у нас просто нема ни компетенции, ни ресурсов на то, как проводить такую працу и подобные расследования. Я могу так сказать, что, конечно, та информация, которую вы зараз озвучили, она заслуговывает самой подвышенной уваги. Причем так, в принципе, мы сходим с того, что доверие до пашпортного проекта 99% успеху самого проекта.
калі будуць нейкія цені падазрэнняў, сумневаў у тым, што гэта выбудавана не самым лепшым чынам, што падрадчыкі могуць быць не адпавядаць нейкім чаканням і патрабаванням, то, канешне, гэта можа падарваць праект в прынцыпе. І ў вачах беларусаў, і ў вачах міжнароднай супольнасці. Мы ўжо сказалі, што літоўскія ўлады заказвалі бланку пашпартоў у Гарсупасаўліс. Што важна, аднак, гэта пустыя дакументы, у якія персанальныя дадзеныя ўносяць дзяржаўная установа. Роля ж Гарсупасаўліс у праекце пашпарту новай Беларусі адрозніваецца, бо паводле планаў гэтая кампанія будзе працаваць у тым ліку і з персанальнымі дадзенымі. Данные просто атрымліваюцца у друкарні, яны пераносяцца на паспорт, паспорт друкуецца, данные знішчаюцца. Данные, якія захоўваюцца ў базах данных, яны будуць захоўвацца на тых серверах, якія не будуць пад кантролем Гарсупасаўліс. Адкуль вы ведаеце, што яны не будуць захоўваць? Бо гэта ж усё ж такі такое пытанне, што вы таксама не будзеце мець магчымасці гэта спраўдзіць. Это можна спраўдзіць, все ж таки это не некія бясконцыя там ланцужкі пераходу інфармацыі з адной якасці ў іншую. Ёсць, конечно, некае месца, дзе эта інфармацыя можа захоўвацца ці не захоўвацца. І зноў жа скажу, што ў нас былі прагаворы на гэта, мы абмяркоўвалі, як гэта будзе выглядаць, але працэдуры ў некім прынятым выглядзе на сённяшні дзень не існуе. Такім чынам, давайте падвядзем прамежкавы вынік. Дапамагчы вырашыць праблемы праекту «Пашпарт новай Беларусі» пагадзілася літоўская фірма. Яна звязаная з бізнесам беларуса Віктара Шаўцова. А прыватныя структуры Шаўцова служылі пракладкамі для непразрыстых угодаў афіцыйнага Менску з Садамам Хусейнам і Венесуэлай. Фірма ўладальніка беларускага партнёра Гарсупасаўліс выконвала замовы для КДБ. Адзін з саўладальнікаў бізнесу гэтых беларусаў у Беларусі сябруе з сям'ёй Дмітрыя Лукашенкі і займае выразную праўладную палітычную пазіцыю. Я вас за макаров давил, давлю і буду давіць. А цяпер прыступаем да другой часткі нашага расследавання. Як наогул у праекце пашпарту новай Беларусі з'явілася кампанія Гарсупасаўліс і хто яе прыцягнуў да праекту? До сённяшняга дня распрацаваны узор дакумента, в якім праца, якую вела геральдычная рада з удзелам і дызайнераў, і гісторыкаў, і геральдыстаў. Юрыдычная назва геральдычнай рады, пра якую кажа Валер Кавалеўскі, «Пагоня вышые». Гэта літоўская кампанія, створана ў 2020 годзе ў Вільні. Яе дырэктар, грамадзянін Беларусі Мікіта Забуга. Менавіта Забуга, са слову Кавалеўскага, прапанаваў Гарсупасаўліс пераходнаму кабінету для распрацоўкі праекту пашпарта новай Беларусі. Гэта менавіта яго прапанова была, і в гэтым сэнсе это выглядала абсолютно лагічна, тым больш, што мы мелі магчымасць размаўляць з Гарсупасаўліс наўпрост. Хто ж такі Мікіта Забуга? У СМІ ён згадваецца як бізнесовец і дзеяч сферы культуры і гісторыі. Паведамлялася, што ў 2013 годзе Мікіта Забуга выступіў спонсарам устаноўкі помніка ў гонар 150-годдзя паўстання Кастуся Каліноўскага. У 2015 годзе ён увайшоў у склад Рады таварыства беларускай культуры ў Літве. У 2016 прафінансаваў адкрыццё мемарыяльнай дошкі ў гонар паэта і святара Казіміра Сваяка. А ў 2017 удзельнічаў у раскопках знойдзеных парэшткаў Каліноўскага. Бизнесмен и меценат, который вот поделился этим самым видео и, можно сказать, причастен к обнаружению останков Кастуся Каліноўскага. За ўдзел у перапахаванні парэшткаў Каліноўскага група, якая гэтым займалася, узнагародзіла знакам пашаны Святлана Ціхановская. Забуга быў сярод іх. Яго можна пабачыць на публічным фота ў кампаніі паплечнікаў Ціхановскай. На першы погляд усё выглядае вельмі пазітыўна, але улічваючы ягоную ролю ў прыцягненні сумненной кампаніі да ўразлівага праекту, мы ўсё ж вырашылі праверыць ягоную біяграфію і знайшлі некаторыя нечаканыя факты. Мікіта Забуга былы супрацоўнік беларускай міліцыі. Скончыў акадэмію МУЗ з ягоных уласных словаў з чырвоным дыпломам. Ён працаваў следчым ва ўпраўленні следчага камітэту па Менскай вобласці, а таксама ў атрадзе аператыўнага рэагавання і вышуку ДАІ гарадзенскага аблвыканкаму. Звольніўшыся, ён пераехаў у Літву, дзе пазіцыянуе сябе як актывіст, мецэнат і бізнесовец. У прынцыпе, у вузкіх колах ён гэтага не хавае. Але мы знайшлі факты, пра якія грамадскасць не ведала. Нягледзячы на далейшую публічную дзейнасць і супрацу з дэмакратычнай супольнасцю, Мікіта Забуга працягваў весці бізнес на тэрыторыі Беларусі. Кампанія «Ферата», адным з саўладальнікам якой да 13 сакавіка 23 году быў Мікіта Забуга, прадае рэкламу ў нацыянальным аэрапорце Менск. Яшчэ адным саўладальнікам быў яшчэ адзін колішні міліцыянт Юрый Місько, які таксама даўно звольніўся з органаў. У размове Мікіта Забуга заявіў, што ніколі не наведваў «Ферату».
Праз 4 месяцы пасля масавых пратэстаў у снежні 2020 году Забуга разам з партнёрам зарэгістраваў у Беларусі новую кампанію «Дойлідбел», якая, паводле звестак Дзяржрэестру, займаецца нерухомасцю. Праз 7 месяцаў ён прадаў сваю долю літоўскай кампаніі «Тэвуко Статыба». Ёй валодае Манвідас Шмігельскас, які адначасова з'яўляецца дырэктарам і саўладальнікам літоўскай кампаніі «Жонкі Забугі». У Мікіты Забугі цяпер ёсць дзейны бізнес на тэрыторыі Беларусі. Ён застаецца непасрэдным саўладальнікам кампанію «Расціс Кэпітал» і «Россемсервіс». Мікіта Забуга адмовіўся даваць каментар пад запіс, але быў паінфармаваны, што мы перакажам ягоныя словы ў расследаванні. Адносна свайго бізнесу ў Беларусі ён сказаў, што актыўнай дзелавой дзейнасці на радзіме зараз не вядзе. Дарэчы, нам падалося дзіўным. Дзве кампаніі Мікіты Забугі былі зарэгістраваныя па адрасе Астравецкага раённага аддзелу ўнутраных спраў. Проста кажучы, міліцыі. Гаворка пра фірму «Расціс» з 12 по 15 гады і «Расціс Кэпітал» з 13 по 15. Мы патэлефанавалі ў гэты аддзел міліцыі, нам сказалі, што ў будынку знаходзіцца толькі міліцыя. Але мы знайшлі такі самы адрас яшчэ ў адной кампаніі і яшчэ ў некалькіх індывідуальных прадпрымальнікаў. Нам не ўдалося гэта патлумачыць, таму мы звярнуліся з гэтым пытаннем да самога Мікіты Забугі. Ён спачатку сказаў, што не ведае пра гэта, але на наступны дзень дадаў тлумачэнне. Маўляў, яму хтосьці зарэгістраваў гэтую кампанію на будынак, які знаходзіцца па суседстве з аддзяленнем міліцыі, але проста той будынак мае той жа нумар. Мы спраўдзілі, той будынак мае іншы нумар. Першае з'яўленне Мікіты Забугі ў публічнай прасторы было звязанае са скандалам. У 2015 годзе Мікіта Забуга ўдзельнічаў у расколе ў таварыстве беларускай культуры. Са слоў Хведара Нюнькі, які страціў у выніку канфлікту пасаду кіраўніка рады арганізацыі, Мікіта быў адным з ініцыятараў. На сайце арганізацыі тады пісалі, што крызіс пачаўся са спрэчак па нерухомасці, якой валодала таварыства. Пазней Хведар Нюнька заявіў, што Мікіта быў сярод тых, хто спрабаваў яго ачарніць і рассылаў даносы ў органы Літвы. Суд адхіліў абвінавачанне ў дачыненні да Нюнькі і прысудзіў яму кампенсацыю 3000 еўра за судовыя выдаткі. Але ў беларускай дыяспары ў Літве застаюцца сумневы наконт яго дзейнасці. Але самае незразумелае далей. Хоць Мікіта Забуга афіцыйна скончыў працаваць у структурах міліцыі ў званні старэйшага лейтэнанта даўно, яшчэ ў 2003 годзе, ягоную сувязь з адным з супрацоўнікаў сілавых структур можна прасачыць і праз 10 гадоў пасля звальнення. Паводле дадзеных кіберпартызанаў, у 2013 годзе Мікіта Забуга ездзіў у Літву на легкавым аўто з Вадзімам Грыцам, следчым па як мінімум 2 скандальных справах. Першае – гэта тэракт у менскім метро, у выніку якога да смяротнага пакарання прысудзілі Дмітрія Канавалова і Ўладзіслава Кавалёва. Грыц удзельнічаў у спецвыпуску праграмы «Чалавек і закон» расійскага першага каналу, прысвечаны тэракту. Грыц атрымаў пасля гэтага медаль за адзнаку ў ахове грамадскага парадку. Нагадваю, справа аб тэракце выклікала крытыку ў незалежных СМІ сваёй паспешлівасцю і некаторымі нетлумачальнымі нестыкоўкамі, на якія звярталі ўвагу аглядальнікі. Яшчэ адна гучная справа, якую расследаваў Вадзім Грыц, справа аб плюшавым дэсанце. Гэта калі шведскія актывісты незаконна заляцелі ў Беларусь з Літвы на лёгкаматорным самалёце і паскідалі над Беларусю плюшавых мядзведзікаў з надпісамі ў падтрымку свабоды слова. Апрача 2013 году Мікіта Забуга падарожнічаў з Грыцам яшчэ значна раней, у 2007 годзе. Военнослужащий войсковой части «Желудев». В 2002 году, проходя службу в вооруженных силах, совершил хищение тротиловой шашки. Сам Мікіта Забуга сказаў нам, што не памятае пра такія паездкі, але прызнаў, што знаёмы з Грыцам, маўляў, яшчэ з акадэміі міліцыі. Мы звярнуліся да галоўнага дарадцы Святланы Ціхановскай Франка Вячоркі з пытаннем, ці ведаў ён пра бізнес Забугі і яго паездкі са следчым справы аб тэракце ў метро Грыцам. Абсалютна ніводзін з гэтых фактаў мне не быў вядомы. Але мы гэтую інфармацыю абавязкова пераправім. Такім чынам, што мы маем? Для друку праекту пашпарта Новай Беларусі абраная літоўская кампанія з сувязямі з гэтак званым гаманцом Александра Лукашэнкі. Гэтую кампанію пераходнаму кабінету парэкамендаваў Мікіта Забуга, былы супрацоўнік Міністэрства ўнутраных спраў, які ездзіў у Літву са следчым па адной з самых гучных справаў у гісторыі Беларусі. Следства і вынік якой тады выклікаў сумневы ў большай часткі апытаных жыхароў Беларусі, паводле досведу, які правёў незалежны інстытут сацыяльна-эканамічных і палітычных даследаванняў. На думку кіраўніка літоўскага офісу Freedom House Віцеса Юрконіса, для таго, каб пазбегнуць сумневаў і рызыкаў адносна бяспекі праекту пашпарту Новай Беларусі, необходная максимальная прозрыстость. Имея в виду чувствительность этого проекта, я думаю, что тут уж не может быть никаких серых зон. Это должна быть максимальная прозрачность, чтобы и люди, которые надеяться на этот процесс, и государство, может быть, которые
раздумывают, принять ли такой паспорт. Они имели полную картину всех рисков и того, что этот паспорт вообще-то решает. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру паспрабавалі ўзяць каментар у Віктора Шаўцова, але ні на нашыя званкі, ні на пісьмовы запыт бізнесовец не адказаў. А сёння ў нас все. Калі ласка, паставце лайки, подпішыцеся, калі гэта бяспечна для вас. І вялікі дзякуй нашым патронам, якія дапамагаюць нам у падрыхтоўцы расследавання. З вами быў Станіслав Вашкевіч. До сустрэчы.